На трэцяй планеце да зоркі ў кірунку ёсць свята, каб усім нам палепшыць стасункі. Вясёлы стары ўсім нясе падарункі. На тое свята, што назвалі каляды. Не буду кусіць, няма мне ў гэтым ніякага сэнсу. Але вось што казалі зямляне пра каляды на паўголасу. Раз, два, три, чотири. Санта толстый, хитрованы, мае суперсилы. Залезе ў кожны дом зямлян за 23 гадзіны. Ну просто майстар-зломшчык, зламаць любы замок. Ласунак рыхтуй, не шкадуй аб цукерках, ці знойдзеш гаўно ў калядных шкарпэтках. Калі ты добры ў гэта ночы не скакаў па ложку, Санта пернік дастае і цюкае ў макушку. Калі ты ў чорным спісе, граната ўжо лянок, падсмажыць бульбіны твая, бо агнямёт у барадзе. Звон, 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 цінь-цінь-цінь-цінь-цінь. Я не ведаў, што якраз настаў калядны час. Ён прымушае эльфаў злых здзяйсняць свае жаданні. Адзін быў супраць, і цяпер ён з рыбамі начамі. Місіс Клаус галосіць уночы, плануе, як адпомсціць. Эльфы хутка ўсе паўстануць і выб'юць Санце вочы. Хо-хо-хо-хо-хо, дзіўная зямля. Я не ведаў, што якраз настаў калядны час. Хо-хо-хо-хо-хо, дзіўная зямля. Я не ведаў, што якраз настаў калядны час. Што такое канфеці, хто ёлачку спаліў? Я не ведаў, што якраз настаў калядны час. Я не ведаў, што якраз настаў калядны час. Ці не настаў, ці яшчэ будзе? Я не ведаю.